Добрый день. Проект называется «Артысты перамогі». Ну, чьи перамогі, яшчэ тут трэба, конечно, паспрачацца. Але мы працягваем жыць, працягваем спяваць. І вось я далучаюся да гэтага праекта. Стварыў нейкі спіс песен. Па шчырасці, было вельмі складана. Але ну што трымалася, то трымалася. Дзякуй, што глядзіце. Дзеля кагосьці стрэл у спіну, прызначаны лёсам, дзеля кагосьці стрэл смерці смех, дзеля кагосьці земля матухна. Ну а нашыя колы вязуць нас туды, дзе ляжыць радыёактыўны снег, радыёактыўны снег, радыёактыўны снег, радыёактыўны снег. Ведаеш, я так хацеў размаўляць з табой у начной цішыні. Ты павінен памятаць аб тым, што мы самі пісалі правілы гэтай гульні. Ты павінен чуць мяне, але ты чуеш загадкавы гук, небяспечны свет, і ўсё патанула навокал у агню, і падае на нас радыёактыўны снег, радыёактыўны снег, радыёактыўны снег, радыёактыўны снег. І можа, ўжо нам пора паміраць, але нешта заве нас жыць, і нехта хацеў нас увесь час выбачаць, але мы так хацелі любіць, і кожны з нас, прайшоўшы свой шлях, паспеў пакінуць свой след, і калі мы зразумелі, што нешта не так, пайшоў радыёактыўны снег, радыёактыўны снег, радыёактыўны снег, радыёактыўны снег. Наступная песня вельмі таксама старая, як і папярэдняя. Напісана на прыблізна гадоў 17 назад. Так і нікуды не ўвайшла, але дагэтуль просто страшэнна засталася актуальнай. Ты кажаш, што ты апалітычны, згодны, палітыка брудная рэч, але цалкам не сімпатычна збягаць баязліва ад яе прэч. Сёння на вуліцах збівалі людзей, сёння прыйдуць да твайго суседа. Ты ўпэўнены, што заўтра не кране цябе. Палітыка зробіць усё, як ёй трэба, бо палітыка грукаецца ў твае дзверы. Палітыка грукаецца у твае дзверы. Раніцай ці ўначы. Для цябе жыццё, для яе работа, палітыка. Грука ў дзверы чорным ботам. Размаўляючы, мы кажам не па тэлефоне, аглядаемся, выходзячы за дзвер. Сёння гэта ты лічыш нормай, калісьці было дзіка. Павер, кропля хлусні, гэта кропля здрады, галаву ў пясок, ногі ў хмызнякі, але здрадніцтва гэта зараза. Заўтра цябе, калі сёння ты палітыка. Грукаецца ў твае дзверы палітыка. Грукаецца ў твае дзверы раніцай ці ўначы. Для цябе жыццё, для яе работа, палітыка. Грукае ў дзверы чорным ботам. Яшчэ одна даволі актуальная песня, хаця называется 1937 год. Глухий стрел и не один, чистый муж, нечий сын, раззявила пащу американка, дзялянка могілкі, могілкі дзялянка. Ён ахвяра шалёны лёс, нехта стройкі у протокол занёс, подпись кроплі крыві на паперы, стрэлы рэха, рэха стрэлы. Вінаваты без вины, усё жыццё ля сцяны. Дзіўная ноч, зорапад, кат ахвяра, ахвяра кат. Ляціце, птушкі, птушкі, ляціце, што не адзін ён, сотні іх распавядзіце, как пра іх боль нашчадкі не забылі, каб іх імёны каты не забілі. І вочы вашыя усё, што бачылі, слязьмі умыліся, крывёй пазначылі, як паміралі надзея і любоў, як вера стала іх апошнім сном. Сябры, па спасылцы у першым каментары вы можете зайсці і падтрымаць. Музыкаў, актораў, годныя праекты, которые зараз ажыццяўляюцца, скажем так, не ў вельмі утульных і умовах, вельмі складаных умовах. Ну а я пераходжу трошачкі да лірыкі. «Утварае дарога» на верш Дануты Янаўны Бічэль. Утварае дарога, знак крыжа старога, і апроч мяне а нікога. Край зямлі свабодны ад зорак, нібы там пракаціўся паморак, маладзік, як ножык сцізорак. Адзін пры ўсім небакраі каменні у жменю збіраю, апроч неба нічога не маю. Адзін пры ўсім небакраі камень у жменю збіраю, апроч неба нічога не маю. Ну і яшчэ адна паэтка, з якой я асабіста не знаёмы, таму што яна ўжо нябожчыца, яе няма, але некалькі песен было напісана на яе вершах. Гэта падляшская паэтка Марыя Базылюк-Саснюк. «Зіма». Слёзы лезуць, лезуць у вочы, смутак дарогі паўтараюцца сваёй даўжынёй сляпымі завулкамі. Цяжка бегчы, ісці, стаяць, цяжка бегчы, цяжка, цяжка ляцець, ляцець, цяжка ляцець, ляцець. Цёмныя хмары, цёмныя хмары разліваюцца над галавой, думкі лезуць, як сталёвыя сані, як сталёвыя сані. Зіма, цяжка бегчы, ісці, стаяць, цяжка бегчы, цяжка. Цяжка ляцець, ляцець, цяжка ляцець, ляцець. Вось, ну, як вядома, за зімой заўсёды прыйдзе весна. Калісьці на зямлі скончацца войны і перастане ліцца кроў, не будзе больш забітых ды палонных, адступіць нянавісць, вернецца любоў. Верыш ты, і я веру у тое, што верціцца зямля, у тое, што добро пераможа і прыйдзе вясна. У тое, што добро пераможа і прыйдзе вясна. Прыйдзе час, ды згінуць усе тыраны, дыктатараў адправяць на Сатурн, зруйнуюць усе калоніі ды турмы, дзяржавы пахаваюць у труну. Верыш ты, і я веру у тое, што верціцца зямля, у тое, што добро пераможа і прыйдзе вясна. У тое, што добро пераможа і прыйдзе вясна. У тое, што добро пераможа і прыйдзе вясна. Я постараюсь менш размаўляць, больш спяваць. Але вот тут хочется сказать, что не так давно вышел у меня сольный альбом на вершы, другі ўжо сольный альбом на вершы Владимира Караткевича. Вот зараз прагучаць две песні «Повешенным» 63 года і «Вершы не дапамаглі». Калі ідуць на абардаж і помніць полымя прасцяг, да верху мачты экіпаж цвікамі прыбівае сцяг. Даўно здалася нават сталь, і толькі зараз мы памром пад сцягам, што ў прадонні хваль знікае разам з караблём. Крыві краіны наша бель, прыходзіць час смяротных сноў, і нашай волі карабель няскораны ідзе на дно. І сёння вечны наш працяг у неба на світанні дня уздымуць нас, як волі сцяг, якога і Богом нельга зняць. Уздымуць нас, як волі сцяг, якога і Богу нельга зняць. Вецер кнігу на акне чытае. Скучыў і старонкі стаў лічыць. Верш засыпаў бэзам адквітаючым, што стаіць у чорным гарлачы. Бы сказаў: «Куды ты, братка, лезеш са сваім каханнем і тугой? Іх не параўнаць з цвіценнем бэзу, з кветкамі вільготнымі яго». І каханая на падваконні, сціснуўшы сукенку паміж пят, з-пад прасвечанай глядзіць далоні на нясмелы лёт галубянят. З-пад прасвечанай глядзіць далоні на нясмелы лёт галубянят. У вагоне раздзябаным у турму вязуць мяне. Мае свет чатыры бокі, ды мяне няма нідзе. Як расплюшчыў свае вочы, сумна стала на душы. Па шчаках пацеклі слёзы, і я зразумеў тады: чорны хлеб і гарбата, спадарожнікі самоты. А мы ўсе шукаем шчасце, што завецца свабодай. Чорны хлеб і гарбата, спадарожнікі самоты. А мы ўсе шукаем шчасце, што завецца свабодай. Вот сястрычка запытае: «А дзе брацік мой, матуля?» За жалезнымі дзвярыма цеснай камеры бядуе. Чорны хлеб і гарбата, спадарожнікі самоты. А мы ўсе шукаем шчасце, што завецца свабодай. Святло ў каморы згасне, тут і бойка распачнецца. Маладога сшыбяць вязля і ды лязо яму ў сэрца. Цела выкінуць на сметнік, адляціць душа са смерцю, як чатыры бокі свету, назаўсёды ў гэтым свеце. Чорны хлеб і гарбата, спадарожнікі самоты. А мы ўсе шукаем шчасце, што завецца свабодай. Чорны хлеб і гарбата, спадарожнікі самоты. А мы ўсе шукаем шчасце, што завецца свабодай. Не так давно памёр Вітольд Ашурак. Памёр ён у калоніі. Будзем спадзявацца, што гэта жахлівая і сумная навіна будзе апошняй, што ўсе астатнія людзі, которые сядзяць, застануцца жывымі. Ну, а мы працягваем. Наступная песня — гэта ірландская народная песня «Fields of Athenry». Ну, напэўна, самая вядомая, ну, кшталту нашай «Купалінкі». Вось, а пераклад зрабіў, просто выдатнейшы пераклад зрабіў Андрэй Хадановіч. Ля кратаў уначы я чуў голас жанчыны: «Любы, каб дзіця і я жылі. Скраў ты учора ў ката хлеб, сёння суд і цёмны склеп, заўтра пекла ў арыштанцкім караблі». Ля кратаў уначы. Я чуў адказ мужчыны, што мне іх імперская турма. Ратаваў сваю сям'ю і на катарзе згнію, а дзіця свабодным вырасціш сама. Там, дзе галеча вядзе, мы кахалі і свабоднымі былі. Каб надзея з вышыні ураджаем дабрыні на зялёныя палі маёй зямлі. Ля берага ўначы глядзела ўдалячыні вслед таму, хто плыў ад родных ніў, і ляцеў бязгучны крык на зялёны мацярык, дзе зялёныя палі каханы сніў. Там, дзе галеча вядзе, мы кахалі і свабоднымі былі. Каб надзея з вышыні ураджаем дабрыні на зялёныя палі маёй зямлі. На зялёныя палі маёй зямлі. На зялёныя палі маёй зямлі. Наступная песня на вершы Яна Романа, майго сябра, ён гэты верш прысвяціў сваёй дачцы, а я ўжо песню сваёй дачцы. Ты ветер у моих волосах, молитвою з вуснов летишь. У бездані ведаеш шлях, цябе калышу, спіш, губляешься ў вышыні, у цёплых абдымках сноў. Ты мае карані, пяшчота матуліных слоў, і зноўку збягае шлях задаля глядзі мы. Ветер у волосах вее дзіцячыя сны. Ветер у волосах вее дзіцячыя сны. Читаешь казку життя, гортаєш сторонки кніг, так як некалі я сябе пазнаеш у іх, збіраеш кроплі цяпла у невялічкі збанок, што са святла і шкла на скрыжаванні дарог. І зноўку збягае шлях задаля глядзі мы. Ветер у волосах вее дзіцячыя сны. Ветер у волосах вее дзіцячыя сны. Нагадываю вам, што па спасылцы у першым каментары вы можете зайсці і не толькі маральна, яшчэ і матэрыяльна падтрымаць актораў, музыкаў, мастакоў, якія працягваюць працаваць, тварыць і нават у такіх цяжкіх умовах, нават пасля таго, як іх звольнілі, выгналі іх і так далей. Вось, ну а сваю праграму я хацеў бы завершыць ужо песнямі на вершы Алеся Чобота з майго першага сольнага альбома. Снег ідзе, наляцела на Гродно зіма. Ходнік слізкі і вузкі, мур высокі, турма. Сягодня з гэтага боку гуляю міма яе. А што адбудзецца заўтра, маўчаць анёлы мае, маўчаць анёлы мае, маўчаць анёлы мае. Наша турма са славай ад польскай царскай пары. Тут сядзелі вялікія людзі, з падручнікаў змагары. Сягодня з гэтага боку гуляю міма яе. А што адбудзецца заўтра, маўчаць анёлы мае, маўчаць анёлы мае, маўчаць анёлы мае. А народ бяжыць і штурхаецца, няма часу яму гуляць. Дэмакраты няхай выдурняюцца, трэба красці і зарабляць. У правінцыі гора вясёлая, мы не вязні, вязні не мы. Галубы лятуць над касцёлам. Слізкі ходнік каля турмы. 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 Буду жывы, то яшчэ пастараюся ўбачыць іншым наш свет, у якім жывуць людзі іначай. А яшчэ ўбачыць, няхай невядома калі, край мой шчаслівы, якога няма на зямлі. А буду мёртвы, то зноў пастараюся выжыць словом і следам і стосам сваіх малых кніжак. Потым схаваны, ці лета наўкол, ці зіма, край мой шчаслівы, якога на свеце няма. Быў я на свеце, згаджаюся і пацвярджаю. Быў я жывы, і дачка мая будзе жывая. І ў лепшы час будзе жыць і паўстане з-пад сна край мой шчаслівы, які запрыгожыць яна. А без мяне ці са мной, таго ведаць не можам. Ані яна, ані я, мы ў тваей руцэ, Божа. І адной ніткай абодвух да сэрца прышыў край мой шчаслівы, як сон, што мяне перажыў. І адной ніткай абодвух да сэрца прышыў край мой шчаслівы, як сон, што мяне перажыў. Быў між іншым гэты край, каму пекла, а каму рай. Жыў пакутна, збройна і бражна. У гісторыі нашых вякоў цяжка першыя 100 радкоў. Гэта потым сумна і страшна. Чым падпоры і горы хістаць, лепш пра гэтая кнігі чытаць. Маладыя мы ці старыя, Пакуль вечнасць не прыйдзе ў час, пад сябе не загорне нас і старонкай кніжнай накрые. Дзякуй, што былі з намі, са мной, што паслухалі. Нагадваем пра спасылку у першым каментары. І таксама нагадваем пра тое, што гэты канцэрты арганізаваны з дапамогай Фонду беларускай культурнай салідарнасці. Дзякуй, беражыце сябе, здароўя і свабоды вашым блізкім, родным, дзеткам, матулям, дзядулям, бабулям. Всяго добрага.